Аўторак 10 верасня. Вітаю, шаноўнае гаспадарства. Эфір працягвае Белсадзум. З вами Вітаўт Сіўчык і сёння ў нас. Нечаканае запрашэнне. Чальцоў палаты прадстаўнікоў нібыта паклікалі назіраць за выбарамі ў ЗША. Рэжым імкнецца прарубіць акно на захад. Масква ў агні. Беспілотнікі атакавалі расійскую сталіцу. Ці паўплывае гэта на настроі ў Крамлі і хаду вайны? Фармулёўкі з 30-х гадоў. Гісторыка і палітычнага вязня Ігора Мельнікава абвінавацілі ў праслаўленні польскіх паноў. Чальцы палаты прадстаўнікоў атрымалі запрашэнне назіраць за выбарамі ў ЗША, Малдове і Грузіі. Пра гэта заявіў старшыня органу Ігор Сергіенка у эфіры «Беларусь-1». Пасадовец падкрэсліў, што ўдзел у такіх захадах дапамагае атрымаць важны досвед і наладзіць дыпламатычныя стасункі. Лукашэнкаўскі чыноўнік таксама нагадаў, што ў верасні чальцы палаты прадстаўнікоў назіралі за выбарамі ў Азербайджане, а раней у Венесуэле і Узбекістане. Разам з тым, калі кажам пра імавернае запрашэнне назіраць за выбарамі ў ЗША, то варта нагадаць, афіцыйны Вашынгтон не прызнае выбараў у Беларусі, пачынаючы з 1996 года. А до нашай праграмы далучаецца Анатоль Лябедзька, палітык, былы дэпутат Верхоўнага Савету Беларусі, а таксама цяпер дарадца Святланы Ціханаўскай у парламенцкай супрацы і канстытуцыйнай рэформе. Спадар Анатоль, вітаю вас. Вітанні. Мы чуем, як Ігор Сергіенка хваліцца, маўляў, палата прадстаўнікоў, яе чальцы атрымалі запрашэнне паназіраць за выбарамі ў ЗША, Грузіі і Малдове. На вашу думку, наколькі гэта ўвогуле праўдападобна і хто мог бы скіраваць такое запрашэнне? Ну, хвалиться не заборонено, а коли говорить по сутности агучанага спадаром Сергіенка, то треба сказать, что это некий мрой. Я абсолютно перакананы, что коли попросили досведчаныя журналисты, коли яны яшчэ засталіся у Беларусі, показать гэта запрашэнне з Вашынгтону, там, ці, напрыклад, з Кішынёва, то ён бы просто развел руками. Перакананы таких запрашэнняў непасрэдна з сталіцаў Кішынёва ці Вашынгтона не існуе. Але тут ёсць пэўная магчымасць, каб трапіць, ну, паспрабаваць трапіць праз міжнародную арганізацыю. Беларусі краіна застаецца чальцом АБСЕ. І ёсць пэўныя пагадненні, якія прыняты і краінамі, і самой арганізацыяй. Таму так, фармаванне дэлегацый у фармаце БДИП АБСЕ, у тым ліку з дэпутатаў, яно ажыццяўляецца. І проста ёсць такая тэарэтычная магчымасць. І хутчэй за ўсё Сергіенка паспрабуе пралезці праз гэтую дырачку вось у гэтую дэлегацыю. Але, па-першае, гэта не запрашэнне пералічаных краінаў, гэта тая лазейка, якая існуе праз міжнародную арганізацыю, але ці здзейсняцца мары Сергіенка, тут вялікае пытанне, таму што ну, ён сам пад санкцыямі і тымі ж амерыканскімі і еўрапейскімі, і я думаю, што не буду гаварыць за Тбілісі, за Сакартвела, там могуць на гэта зачыніць вочы, але Кішынёў і Вашынгтон яны могуць проста сказаць: окей, мы не супраць, каб місія наглядання БДИП АБСЕ приехала, але мы супраць таких і таких конкретных персонажаў, у якіх ёсць грамадзянства Путіна і Лукашэнкі. Разам з тым, спадар Анатолій, навошта, на вашу думку, Сергіенка ўвогуле гэта ўсё цяпер агучвае? Вось што ён хоча гэтым данесці і паказаць? Ну, я про гэта ўжо пісаў і казаў, што мы стаім на парозе спецаперацыі па утрыманню улады рэжымам Лукашэнкі. І адзін чыннік гэта унутраны, а другі гэта міжнародны. І для Лукашэнкі надзвычай важна стварыць уражанне, падкрэсліваю, стварыць уражанне, бо дабіцца гэта будзе немагчыма, каб перагарнуць старонку ўнутры краіны і за межамі. І вось зараз Лукашэнка робіць пэўную стаўку на так званых дэпутатаў, каб яны былі больш актыўнымі на міжнароднай арэне і стваралі ўражанне. Што глядзіце, калі нас запрашаюць наглядальнікамі у ЗША, там, у Малдову, то якая ізаляцыя, якія санкцыі, нічого гэтага не існуе, старонка перагорнута, і ўсё выглядае окей.
Таму вот гэта задача іх галоўная по дэлегітымізацыі, наадварот, по атрыманню легітымнасці на міжнароднай арэне. Гэта тое, што Лукашенко ставіць у парадак дня перад так званым парламентам. На вашу думку, калі рэжым кажа аб тым, што яго прадстаўнікоў могуць запрасіць у дэмакратычныя краіны назіраць за выбарамі, ці сам рэжым Лукашэнкі запросіць нейкіх замежных назіральнікаў, сапраўдных назіральнікаў, не нейкіх бутафорных, паглядзець за тым фарцам, які збіраюцца зрабіць у 2025 годзе? Еще раз хочу подкреслить, что на простых запрошений у Палаты прадстаўнікоў Национальный сход у Совете Республики не будет. А есть магчымасць паспрабаваць трапіць праз міжнародную миссию. Але гэта не запрашэнне для Беларуси, это будет запрашэнне миссии международной организации БДИП ШБСЕ, включаючи и парламентаров. Теперь, что датычыць магчымае запрашэнне, магчыма ўжо ў лютым гэта наступнага года, яно можа быць два чыннікі. Першая лінія гэта бутафорныя наглядальнікі, і іх будзе ў вялікай колькасці. І там будуць людзі з грамадзянствам не толькі Расіі, там Таджикистана, але яны могуць быць і з Нямецчыны, і з той жа США і гэтак далей. Тут ёсць адпрацаваныя схемы, як гэтых людзей запрасіць. Што датычна международных организаций, я думаю, что туды могут быть накіраваны запрашэнні на гэты раз, потому что в бюллетені натуральна не будзе ні Ціхановскай, ні Бабарыкі, ні Статкевіча, ні кагосьці з рэальных апанентаў, а будуць тыя, хто выконваюць прыстаўнога стольчыка. Але якая будзе рэакцыя міжнародных арганізацый, у прыватнасці парламенцкая асамблея Рады Европы, БДИП ШБСЕ, я думаю, что вот это как раз будет дискуссийным питанием. И тут шмат что залежит от позиции Тихановской, демократичных сил, какие будут расставлены акценты. Я думаю, что у нас есть все подставы заявлять, что для спецопераций достаточно только бутафорных наглядальников, але не с международных организаций, бо сам факт приезда будет так само працаваць на легітымнасць спецаперацыі па ўтрыманню ўлады ўнутры Беларусі. Вось вы згадалі пра тое, што ўзурпатар асабіста даў указанне так званым дэпутатам, цытата тут, наладжваць народную дыпламатыю. Гэта ён называе народнай дыпламатыяй, нібыта што вось людзі абраныя народам, хаця мы ведаем, што яны не абраныя, таксама ім жа ж прызначаныя гэтым рэжымам. Разам з тым, ці вось ад таго, што рэжым спрабуе прабіць нейкае вакно на захад, ці тут могуць быць нейкія ўсё ж такі нейкія пабочныя, але ўсё ж пазітыўныя эфекты для беларусаў, умоўна кажучы, не ведаю. Можа быць, праз гэта можна будзе прабіць вызваленне палітвязняў, спыненне рэпрэсіяў. Ці гэта рэалістычна? Ну, па-першае, такое указание Лукашенко дал вот не на гэтым тыдні, а раней мы атрымалі папярэднюю інфармацыю прыкладна месяц назад, што часткай плана по легітымізацыі спецаперацыі по ўтрыманню ўлады будзе якраз спроба выкарыстаць так званых дэпутатаў. Што датычна вашага пытання наконт таго, каб паспрабаваць і нам быць праактыўнымі на гэтай дзялянцы. Так, тут могуць быць пэўныя варыянты. Але ці хопіць тут часу, калі мы говорим про люты, то часу ўжо не засталося. Я думаю, что для демократычных сил якраз галоўная зараз задача говорить якраз про планы дэлегітымізацыі гэтай спецаперацыі. Ну і тады з аднаго боку Лукашенко спрабуе атрымаць нейкую легітымнасць. Мы говорим, что ситуация не меняется и нельга признаваць гэтыя выборы. Ці можа тут быць нейкі кампроміс? Ён можа ўзнікнуць, але я не думаю, што гэта пытанне датычыць легітымізацыі рэжыма менавіта праз гэтыя выборы. Сама просто пастаноўка пытання, што Лукашенко будзе праводзіць нейкія псеўдавыборы, яна дае магчымасць адкрываць нейкія дадатковыя каналы просто для ўстанаўлення контактаў, камунікацыі з Чырвоным домам, з беларускім рэжымам. Я б гэта не аб'ядноўваў у адзін пункт. Я б гэта разглядаў як просто магчымасць адкрыць нейкія каналы для дадатковых камунікацый, што можна рабіць. А рабіць можна што? Вызваленне палітвязняў у абмен на адмену некаторых санкцый.
але гэта не пытанне легітымнасці. Пытанне легітымнасці гэта свабодныя сумленныя выбары. Ну калі яны будуць у лютым 23 года, калі, ну, напрыклад, адбылося такое, што рэжым кажа: окей, няхай Ціхановская вяртаецца пад гарантыі бяспекі нашай там і нейкіх міжнародных арганізацый, прымае ўдзел у гэтых выбарах, як людзі прагаласуюць, так і будзе. Вот это і ёсць легітымнасць. Адзіны шлях, іншага я тут не бачу. Ствараць уражанне, што свабодныя сумленныя выбары, гэта значыць абманваць 7 мільёнаў выбаршчыкаў Беларусі. Ну вось вы кажаце пра гэтыя так званыя выбары 25-го года. Разам з тым, а на вашу думку, а навошта ўвогуле рэжым так вось неяк задзёргаўся ў гэтым пытанні, калі здаецца ў яго, што там ёсць хаўруснік Масква, ён там хваліцца таксама кантактамі добрымі з КНР. Вось сёння Лукашенко выйшаў і сказаў пра тое, што, маўляў, я вызваляю палітвязняў, але гэта не пад ціскам, я сам прымаю рашэнне і так далей. Чаму ўвогуле рэжым так імкнецца цяпер на захад? Што такога адбылося? Ну, адбылося тое, што павадок, на якім Лукашенко знаходзіцца ад Пуціна, ад Крамля, стаў яшчэ больш кароткім. І гэта не можа не хваляваць Лукашенко. Лукашенко, так, дыктатар, так, чалавек, які хворы на ўладу, але, ну, прабачце, ён не дурань, ён разумее, што знаходзіцца пад... Ён зараз у чэлюсцях Пуціна. І вот гэта яго сённяшняя сітуацыя. Я думаю, што ён унутры сабе перакананы, што нейкія гаранты бяспекі і для яго сям'і можна атрымаць толькі ад таго, што мы называем цывілізаваным светам. Я думаю, што ён думае пра дзень заўтрашні, што будзе, калі, напрыклад, яго нават не будзе. Ён хацеў бы атрымаць гэтыя гарантыі бяспекі, але гарантыі бяспекі ад Пуціна, ну, гэта выглядае і ненатуральна, і нерэалістычна. Гэта выглядае як гарантыі бяспекі ад Лукашэнкі для Прыгожына. Памятаем, як гэта ўсё скончылася. Спадар Анатолій, які вам дзякую за тое, што далучыліся да нашай праграмы. А з намі на сувязі быў палітык Анатоль Лябедзька, былы дэпутат Верхоўнага Савету, а цяпер дарадца Святланы Ціханаўскай у міжпарламенцкай супрацы і канстытуцыйнай рэформе. Хваляцца запрашэннем у ЗША, але не спыняюць рэпрэсіяў супраць беларусаў. Карнікі апавялі, што за жнівень у межах аблавы ў Бярозе затрыманыя 24 чалавекі. Іншыя навіны ў нашым аглядзе. У Менскім гарадскім судзе разглядаюць крымінальную справу супраць гісторыка Ігара Мельнікава. Палітычнага вязня вінавацяць у спрыянні экстрэмісцкай дзейнасці. Паводле пракурора, гісторык 2 гады таму даў інтэрв'ю гэтак званаму экстрэмісцкаму выданню з матываў, цытата, нацыянальнай, палітычнай і ідэалагічнай варажнечы. Прапаганда абвінаваціла Ігара Мельнікава, цытата, у праслаўленні польскіх паноў. У ДАІ прапанавалі змяніць правілы дарожнага руху, каб прыраўняць электрасамакаты і манаколы да раварыстаў, а не пешаходаў. Пра гэта на прэс-канферэнцыі ў Менску паведаміў кіраўнік галоўнага ўпраўлення ДАІ МУС Віктар Родчанкаў. Змяненні прапанаваны праз павелічэнне ДТЗ з удзелам такіх транспартавых сродкаў на 70%. Новае вызначэнне сродкаў персанальнай мабільнасці будзе ўключаць транспартавыя сродкі з хуткасцю да 25 км за гадзіну, што вышэй за гэтую хуткасць. Будуць лічыцца механічнымі і запатрабуюць рэгістрацыі. Таксама плануецца ўдакладніць правілы для раварыстаў, дазволіўшы ім не спешвацца толькі на роварных пераездах і пры руху па краі дарогі за горадам. Праект указу абмяркуюць на прававым форуме з 12 да 27 верасня. У ЗША на 93-м годзе жыцця памёр актор Джеймс Эрл Джонс, уладальнік Оскара за выдатныя заслугі ў кінематографе. Джонс быў вядомы як актор тэатру і кіно, але сусветную славу яму прынесла агучванне Дарта Вейдера ў «Зорных войнах». Нягледзячы на тое, што рэплік у фільме было няшмат, актор прызнаўся, што яму падабалася быць частку гэтага культавага міфу. За першы фільм Джонс атрымаў усяго $9,000 і не быў указаны ў цітрах. Таксама ягоны голас вядомы з роляў Муфасы ў «Карале льве» і з'яўляўся ў «Сімпсанах». Джонс хварэў на дыябет і памёр удома сярод сям'і. Кампанія Apple анансавала 16-й iPhone, Apple Watch 10-й серыі і абноўленыя AirPods пасля амаль 3-гадовага перапынку.
У YouTube-канале кампаніі паказалі 4 мадэлі 16-го айфона, у тым ліку Pro і Pro Max, з павялічанымі дысплеямі і новую кнопку кантролю камеры для паляпшэння здымкаў. У 16-м айфоне з'явіўся штучны інтэлект Apple Intelligence, а працэсар A18 робіць яго на 40% хутчэй за папярэднія мадэлі. Палітолог Рыгор Астапеня і блогер Александр Івулін запусцілі новы YouTube-праект «Гэта топ». У першым выданні аўтары расказалі пра падарожжа ў Швейцарыю, дзе яны даследавалі беларускія сляды ў Еўропе. Адным з прыкладаў сталіся знакамітыя вітражы Марка Шагала ў Цюрыху. Мэта праекту – расказаць беларусам пра важнасць нацыянальнай спадчыны і паказаць, як шчыльна гісторыя Беларусі пераплетаецца з лёсам Еўропы. Аўтары абяцаюць, што кожнае выданне будзе тлумачыць, чаму беларуская спадчына – гэта сапраўды топ. Смерць 46гадовай жанчыны, 3 шпіталізаваных, пажар у жылых дамах і збой у працы аэрапортаў, маштабная атака беспілотнікаў на Маскву і ваколіцы. Паводле мэра гораду Сергея Сабяніна былі збітыя 13 дронаў, якія атакавалі Раменскае, Падольск, Люберцы, Каломну і Дамазедава. А разбурэнне ў жылых дамах – гэта вынік адбівання атакі і падзення абломкаў. Губернатар Маскоўскай вобласці Андрэй Вараб'ёў пацвердзіў інфармацыю наконт ахвяраў і пацярпелых, а таксама паведаміў пра затрыманне рэйсаў у 3 маскоўскіх аэрапортах – Унукава, Дамадзедава і Жукоўскі. У сацыяльных сетках і тэлеграм-каналах публікуюцца фота і відэа з вынікамі атакі, у тым ліку кадры з Раменскага і пашкоджаныя паблізу лётнішчы. Гэтая атака сталася адной з найбуйнейшых з пачатку поўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну. Раней беспілотнікі ўжо атакавалі Маскву, у тым ліку ў траўні 23 і жніўні 24 года, калі былі зафіксаваныя значныя пашкоджанні і затрыманні рэйсаў. Паводле Міністэрства абароны Расіі, за ноч былі знішчаныя 144 украінскія беспілотнікі ў розных рэгіёнах краіны. Тым часам украінскія тэлеграм-каналы паведамляюць пра знішчэнне складоў з іранскімі ракетамі ў Падмаскоўі. У гэтую ж ноч расійскія акупанты выпусцілі па ўкраіне 2 ракеты і 46 беспілотнікаў камікадзе. У вайскова-паветраных сілах Украіны адзначылі, што атаку праціўніка адбілі з дапамогай авіяцыі, зенітных ракетных войскаў, мабільных агнявых групаў і падраздзяленняў радыёэлектроннай барацьбы. Спадарства. А з намі на сувязі палітолог Іван Преабражэнскі. Спадар Іван, вітаю вас. Добрый день. Ну вось, гэта інфармацыя пра смерць жанчыны, пра пажары ў жылых дамах, пашкоджаныя кватэры, паўза ў дзейнасці 3 аэрапортаў у Маскве і ваколіцах. Наколькі вось гэта увогуле, скажем так, заўважна ў Расіі і наколькі гэта, стварае нейкае ўражанне шоку? Давайте начнем с того, что это все-таки не первое попадание дронов в здание в Москве. Это действительно первый настолько масштабный удар, в результате которого погиб человек. Но в целом россияне и москвичи, самое главное, уже под атаками дронов так или иначе оказывались и примеряли это на себя. Если бы речь шла о Западной Европе, наверное, это был бы очень серьезный шок. Но жители Москвы с 90-х годов привыкли к тому, что они могут быть жертвами террористических атак, и с тех пор цена жизни в Москве, в принципе, очень серьезно снизилась. Да и в целом цена жизни в России достаточно невелика. Так что мне кажется, что здесь самый важный факт – это нанесение дроном удара по аэропорту Жуковский, который является формально военным аэропортом. Это аэропорт, из которого летает Владимир Путин. И, соответственно, это спецобъект, что называется. Вот тут действительно шок. И примерно такой же, как пролеты дронов над всем известной в России Рублевкой, то есть зоны проживания российских миллиардеров в Подмосковье, что уже тоже было в 2023 году. Так что я думаю, что в целом среди населения реакция на смерть человека достаточно серьезная будет, но это достаточно быстро забудется, потому что, повторюсь, цена жизни в целом достаточно невелика среди россиян. А вот российские элиты получили очень серьезный сигнал. В очередной раз стало понятно, что несмотря на все усилия Путина, его война бьет по ним непосредственно. То есть они могут оказаться в любой момент физически, персонально или их близкие целью для
дрона, соответственно, скорее всего, за этим последуют какие-то новые их неформальные требования к Путину. Интересно, что буквально за неделю до этого появлялись слухи в российских так называемых анонимных телеграм-каналах, которые условно близки к силовикам российским, что якобы мэр Москвы, как раз-таки Сергей Собянин, от Путина добился усиления системы ПВО в Москве, и вот он так заботится о москвичах. Нет, результат не замедлил себя продемонстрировать. Никакой заботы и никакой повышенной защиты в реальности нет. Зрэшты, сам спадар Сабянін заяўляў пра тое, што вось пажары ў дамах гэта ўсё эфект працы, у прынцыпе, па адбіванні атакі, і што гэта вось гэтыя абломкі падалі. Але яшчэ адзін момант, вось вы згадалі, што і раней былі атакі на Маскву, і сапраўды мы бачым, што вайна прыходзіла і на тэрыторыю Расіі, вось і ў Курскай вобласці, калі ЗСУ зайшлі, і іншыя сітуацыі. І многія эксперты тады таксама звярталі ўвагу, што ну вось жа ж, здаецца, вайна прыйшла ў Расію, вайна, якую распачаў Крэмль. Аднак гэта не мае нейкага такога эфекту і ўсё, ну, у сэнсе заканчэння агрэсіі. Па-ранейшаму, вось ноччу таксама Расія атакавала ўкраіну, і як бы нічога не мяняецца. Ці ўсё ж такі, вось вы кажаце, што неяк на расійскую эліту, на там, тых, хто жыве ў Рублёўцы, гэта можа паўплываць. Ці сапраўды так? І ці сапраўды яны будуць аказваць нейкі ціск на тое, каб вайна закончылася? Я думаю, что на окончание войны действительно это никак не может, к сожалению, сейчас повлиять. По одной простой причине. Главный источник войны – это Владимир Путин и, может быть, буквально несколько человек в его ближайшем окружении. Для Владимира Путина картинка выглядит совершенно не так, как для нас. В мозгу Владимира Путина Украина – это отколовшаяся часть России, так или иначе. Вот эти вот все разговоры не столько про братские народы, а он себе, в принципе, позволяет говорить, что россияне, живущие на оккупированных Украиной территориях, когда он говорит о недооккупированных Россией территориях Украины в Запорожской, Херсонской областях, там, куда Россия еще и российская оккупационная армия не дошли, где живут граждане Украины и украинцы, в мозгу Путина это те же самые россияне. Соответственно, ему абсолютно наплевать, где этих россиян бомбят. В Запорожской области российские войска или в Курской области российские же войска, отбивая занятые уже ВСУ территории. Для него не существует вот этого вот понятия международно признанные территории России в реальности и международно признанные границы, потому что у Путина, судя по всему, в голове вообще никаких границ у России нет. Он не очень понимает, что он таким образом стирает вообще Россию с политической карты параллельно, то есть лишает ее возможности защищать свою территорию, потому что уже непонятно никому, где это своя, где она чужая. Но вопрос в том, что элитам это может и не нравиться. Я думаю, что значительной части российских элит это не нравится. Но повлиять на это они никак не могут. У них существует свое не менее фантомное и не менее чудовищное убеждение, что Путин безальтернативен, что никаким образом изменить ситуацию сейчас нельзя, и надо сидеть и ждать, ну, как минимум того, что условный Путин умрет, и тогда, может быть, что-то изменится. А пока надо подстраиваться, устраиваться так или иначе. И они не восстают против этого риска для их личной жизни и жизни их близких. Нет, они, наоборот, себя постепенно к нему приучают. И, соответственно, война просто нормализуется на территории международно признанной России. Соответственно, пока соцопросы, мы понимаем, что соцопросы в полицейском государстве, таком как Россия, это довольно большая условность, но некоторые тенденции видны. Добавление слова «Курск» в любой соцопрос резко вызывает негатив у опрашиваемых. То есть россияне, в принципе, понимают, что происходит, но боятся скорее того, что их пошлют туда и объявят новую мобилизацию, или война дойдет до них, но при этом у них не возникает вот этого движения в сторону прекращения войны. Запрос и так достаточно, опять же, по тем же социсследованиям велик. Точно можно сказать, что больше половины россиян по тем или иным причинам хотели бы прекращения войны. Но здесь вопрос, в каком виде.
Потому что кто-то хочет прекращения войны и вывода российских войск, а кто-то хочет прекращения войны и парада в Киеве. Это российской же армии. И самое главное и единственное, что их объединяет, чтобы дроны больше не летали, а снаряды больше не стреляли. Нет, и солдаты больше не убивали. Но настолько разные при этом запросы, что повлиять на власть эти разные группы населения никаким образом не могут. Власть принимает свои решения как будто в вакууме, в полном политическом. Ну вось гэтая апантанасць вайной, яна вядомая. Апантанасць таксама, што як бы Пуцін увогуле не прызнае часта суседнія народы за асобныя народы і так далей, што межаў у яго няма. Але разам з тым, вось вы кажаце, што нават гэтыя дроны, якія прылятаюць на тэрыторыю Расіі, нават, умоўна кажучы, небяспека быць забітым, усё роўна не ўплываюць на тое, каб, умоўна кажучы, вось гэтыя нейкія маскоўскія эліты неяк стараліся падпіхнуць Пуціна да таго, што ну ўжо хопіць гэтага ўсяго. Што тады ўвогуле, на вашу думку, можа ну, схіліць Кремль спыніць сваю агрэсію, калі нават такія дзеянні не выклікаюць нейкіх наступстваў? Ну, в данном случае достаточно понятно. Это было видно по предыдущим периодам российской полномасштабной агрессии против Украины. Как только сам Путин начинает опасаться, что российская армия терпит поражение, тут же начинаются реальные, а не фиктивные призывы к каким-то переговорам. Вот то, что сейчас делает Кремль, к каким переговорам призывает, не призывает к полноценным и равноправным переговорам с Украиной, это очевидно. Путин хочет, чтобы был принят его ультиматум. Отдайте то, что мы не можем захватить военной силой, Херсон и Запорожье, мы заключим некое перемирие, а дальше будем как-то с вами там обсуждать что-то. Нет, а возможно, через год-два начнем новую полномасштабную агрессию, чтобы захватить то, что не удалось захватить. А у него пока в голове есть надежда на победу. До тех пор, пока он не будет ощущать возможного поражения, к сожалению, ничего не изменится. А мы понимаем, что у Украины сейчас ресурсы тоже считанные, и Запад не дает ей достаточно вооружений, чтобы Украина могла перейти в свое полномасштабное наступление. То бок атрымоўваецца, што ўсё роўна ўсё вырашаецца збольшага на полі бою. Спадар Іван, вялікі вам дзякую за тое, што далучыліся да нашай праграмы. З намі на сувязі быў палітолог Іван Преабражэнскі. Палова насельніцтва краіны на імшы, якую правёў папа Францішак. Ва ўсходнім Тыморы на літургію з пантыфікам прыйшлі 600 тысячаў чалавек. Святую імшу адслужылі ў парку Тасітолу. Менавіта ў гэтым месцы 35 гадоў таму маліўся папа Ян Павел II, калі краіна была пад акупацыяй Інданезіі. Тады біскуп Рыму рэзка асудзіў парушэнне правоў чалавека і падтрымаў тыморцаў. Імша з папам Францішкам ва ўсходнім Тыморы без каментара. Дзякуй за прагляд. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся на наш YouTube-канал Белсат Ньюс, ставце ўпадабанні і каментуйце. З вами быў Вітаўт Ціўчык. Волі і міру вам.